7 жніўня, серада. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта Белсадзум, з вами Вітаўт Сіўчык. І сёння ў нас. Украінскія войскі ўклініліся ў Курскую вобласць Расіі, сцвярджаюць Z-тэлеграм-каналы. Пра рэйд размаўляем з былым намеснікам начальніка Генштабу ЗСУ. Хапун у Кобрыне, а ў Берасці міліцыянты пахваліліся завядзеннем крымінальнай справы супраць маці паўгадовага дзіцяці. У віну ставяць удзел у пратэстах. Не проста футбольны клуб. Беларусы Варшавы запрашаюць на матч Кубку Польшчы, у якім гуляе нашая пагоня. Украінскія войскі замацаваліся ў памежных вёсках Курскай вобласці Расіі, рушылі да райцэнтру Суджа, кантралююць апорныя пункты ў Аляшні і вядуць баі ў Ганчароўцы. Так сцвярджаюць гэтак званыя Z-паблікі. Паводле іх звестак, расійскія войскі спрабуюць нанесці ўдары па пазіцыях украінцаў, але выбіць ЗСУ не ўдаецца. Улады рэгіёну заклікаюць мясцовых жыхароў да пільнасці і папаўнення запасаў донарскай крыві. Мясцовыя чыноўнікі абвясцілі пра татальную эвакуацыю ў рэгіёне. Аднак, паводле расійскіх апазіцыйных медыяў, мясцовых жыхароў ніхто не ратуе. Украінскі бок ніяк не каментуе таго, што адбываецца ў Курскай вобласці Расіі. Нагадаем, што 6 жніўня невядомыя ўзброеныя сілы прарвалі расійскую мяжу з боку Украіны і зайшлі на 15 кіламетраў у глыб варожай тэрыторыі. У штурме бралі ўдзел да 400 чалавек і дзясяткі адзінак бронетэхнікі, якую падтрымлівалі беспілотнікі і цяжкая артылерыя. На другі дзень на сітуацыю адрэагаваў Уладзімір Пуцін. Ён назваў гэта правакацыяй Кіева, пасля чаго пачаў нараду з кіраўнікамі сілавых ведомстваў Расіі. Адметна, што некаторыя Z-паблікі ў тым, што адбываецца, абвінавацілі Аляксандра Лукашэнку. Яны сцвярджаюць, што захоп тэрыторыяў у Курскай вобласці стаўся магчымым пасля таго, як беларускае войска адвялі ад мяжы з Украінай. Спадарства, а з намі на сувязі былы намеснік начальніка Генштабу Збройных сілаў Украіны, генерал-лейтенант у адстаўцы Ігор Романенко. Спадар Ігор, вітаю вас. Вітаю вас. Як вы ацэньваеце тое, што адбываецца до учорашняга дня у Курской вобласти? На мой взгляд, с военной точки зрения его надо рассматривать как рейд определенной группировки войск, не очень большой, по разным оценкам это пару батальонов, усиленных танками, боевыми бронированными машинами и даже как бы и средствами противовоздушной обороны. Наверное, это делалось с учетом проведения рейдов, которые проводились раньше, в связи с тем, что после начала ведения боевых действий, когда появлялась авиация российская, то ситуация этой группировки, проводящей рейд, она усложнялась. Поэтому надо бороться со средствами воздушной поддержки противника и, наверное, сделали выводы и вооружение, которое есть в этой группировке, в том числе и средства противовоздушной обороны. Сложно говорить о целях. Официально от Киева, мы знаем, нет заявлений, но судя по тому, что проводились рейды предыдущие, по-любому это нанесение, значит, удара, проведение боевых действий с целью как минимум уничтожения вооружения, техники, личного состава противника, захват определенных населенных пунктов и сформирование системы обороны, которая бы способствовала, значит, снижению потенциала противника вот по этим показателям вооружения, техники и военнослужащих. И можно рассматривать как задействование, необходимость с российской стороны искать ресурсы, резервы для того, чтобы блокировать действия этой группировки. Наверное, проукраинской ее можно все-таки назвать, хотя тут есть разные взгляды. То есть ГУР, Министерство обороны Украины, говорит, что там нет российских добровольцев, зарубежные источники говорят другое. Ну, я думаю, со временем станет ясно. То есть, если говорить о целях, то предыдущие рейды, благодаря им, противнику вынужден был снимать ресурсы, резервы, в том числе и с района ведения боевых действий. Таким образом, значит, снижается
напряжение ведения боевых действий на этих участках, откуда они перебрасывали силы. Кроме того, как известно, представитель генерал Скибицкий, это Главное управление разведки Министерства обороны Украины, заявляли где-то пару месяцев тому, что наше Главное управление разведки добыло планы, по которым россияне планировали проводить наступательные действия на Харьковском и Сумском направлении. На Харьковском, как мы знаем, это было северное направление, северный фронт, он сформировался. Теперь россияне говорят, что они, значит, ведут боевые действия, чтобы сформировать так называемую санитарную зону. А в общем-то главная цель это, конечно, Харьков, ну и второстепенно это Волчанск. И после захвата выход на нашу систему обороны в районе Купянска. Но, значит, вот Харьковское направление так они реализуют. Сил на большее пока не было. То есть открыть еще и Сумское направление. Но противник периодически сосредотачивал какие-то в районе Суржи свои ресурсы, но потом их задействовал для ведения действий на Харьковском направлении. Возможно, значит, вот это накопление переросло в нечто большее для того, чтобы открыть отдельно все-таки, как и были планы, направление на Сумское, на Сумы. Ну, и в связи с этим, опять-таки, возникает военный вопрос. Если это действительно так, и разведка показала, что там собираются силы для такого рода действий, то с военной точки зрения целесообразно упреждать действия противника и не ждать, пока начнутся такого рода действия, а проявлять инициативу, наносить самим удары и не давать возможность проводить им наступательные действия, то есть реализовывать их планы, те предварительные по, значит, открытию нового участка на Сумском направлении. Кроме того, конечно, там есть разные суждения западных экспертов, в том числе и такое, что связано, например, захватить этими силами Курскую атомную станцию, а потом поторговаться, чтобы обменять ее на Запорожскую атомную станцию. Ну, тут больше, скажем, фантастичного, наверное, насколько это реалистично, у меня здесь большие сомнения. То есть моя версия на текущий момент, я думаю, в ближайшие несколько дней это проявится более четко станет, но в течение недели так это точно, для чего и с какой целью, ну и какие последствия этих действий мы можем убедиться и увидеть. Таксама з'явілася такая версія, што вось сілы занялі тэрыторыю Курскай вобласці для таго, каб Украіна была мела лепшыя пазіцыі на будучых нейкіх мірных перамовах з Расіяй. На вашу думку, ці ўвогуле гэта нешта правдападобнае? Да, это одна из версий, то есть мы уже с вами оговорили, собственно, военную цель выполнения этого рейда, а может быть и, я бы сказал, военно-политическая. То есть мы знаем предварительные взгляды различных планов мира, в том числе и путинских союзников, там, как Китай с Бразилией, ну, не буду перечислять, их достаточно много, то, значит, как оценивать какую-либо ситуацию, оценивать этот рейд, оценивать вот такой взгляд на захват этой территории на дальнейшем, для меня критерием является это в интересах Украины. То есть если спрогнозировать, что раньше или позже такие переговоры состоятся, и у Украины будет больше аргументов, чтобы отстаивать свои позиции, почему бы и нет. Але для гэтага трэба было б замацавацца на гэтай тэрыторыі, то бок гэта меўся быць не проста рэйд, як раней, але рэйд з замацаваннем у гэтых паселішчах. Да, хороший вопрос. Для того, чтобы там удерживать ситуацию, нужны средства, а у нас средства в первую очередь нужны, опять-таки, реализуя принцип, который зиждется на объективных законах войны, а он заключается в том, чтобы надо сосредотачиваться на главных направлениях действий. Для нас наиболее тяжелый и главное направление сейчас ведения боевых действий нашими силами обороны Украины – это Восточный фронт. Конечно, есть ситуация на Северном Харьковском, есть и на Южном, Херсонском направлении и так далее, но наиболее тяжелое – это состояние на Восточном. Поэтому надо смотреть, каким образом там стабилизировать ситуацию. А стабилизировать ситуацию – это значит остановить любое продвижение противника, даже на тактическом уровне, как это они, к сожалению, осуществляют с конца прошлого года. Некаторыя так званыя Z-паблікі абвінавачваюць у тым, што прарыў у Курскую вобласць быў магчымы
дзякуючы Лукашэнку. Маўляў, таму што ён адвёў войскі ад мяжы з Украінай, і таму украінцы змаглі зняць частку войскаў ад мяжы з Беларусю адвесці і, адпаведна, вызваліць нейкія свае дадатковыя сілы. Што можна ўвогуле адказаць на такі закід, як бы вы яго пракаментавалі? Ну, я хочу сказать, это суто, скажем, военный взгляд, а Лукашенко это делает в игре, скажем, глобальной. То есть он понимает, что он уже много во всем, так сказать, нарушил международные правила и ведение войны, и там, выполнение, так сказать, гуманитарных каких-то обязательств и поведения. И теперь еще добавлять и усугублять ситуацию ему не хотелось. А вот этим выдвижением под давлением Путина он заострял эту ситуацию. А есть еще такой игрок, как Китай. Ему не нужна, скажем, эта война с точки зрения того, что все должно замереть, и Китай должен, значит, использовать шелковый путь от Китая на Европу, и он проходит в том числе через Белоруссию. Если тут будут проблемы, ему это не надо, и поэтому я думаю, что это в первую очередь состоялось под давлением Китая, который давил на Лукашенко для того, чтобы тот непосредственно выполнял, а также Путину с точки зрения, что, значит, не мешать ему это делать. Поэтому тут такая многогранная игра, интересы переплетения, и не только суто военных, но еще и военно-палітычных і военно-эканамічных. Яшчэ одно пытанне. Вось нядаўна кіраўнік ГУР Украіны генерал Буданаў заявіў пра тое, што расійскі наступ ён буксуе, што вось праз месяц-два мы пабачым ягонае такое моцнае тармажэнне. На вашу думку, ці сапраўды справядлівы такі прагноз, і што ўвогуле цяпер адбываецца на фронте, калі мы кажам вось пра расійскую агрэсію, ці можна сказаць, што планы расейцаў сарваныя? Пока еще сказать об этом нельзя. Ну, то есть, в принципе, сорванные планы связаны с тем, что Путин хотел захватить Украину и там за месяц ее перетворить в колонию со всеми вытекающими последствиями. Такого рода план сорван, понятно. А теперь план ведения боевых действий. К сожалению, россияне наступают и делают это, как мы уже говорили с вами, с конца прошлого года. Это не прорывное такое наступление, обвальное для фронта, но так или иначе на тактическом уровне идет продвижение вперед. И поэтому, чтобы реализовать те планы, о которых говорит генерал Буданов, Украина должна решить как минимум два вопроса. Это вооружение, техника и боеприпасы с помощью наших союзников, а также наших предприятий военно-промышленного комплекса. И второе домашнее задание – это более решительное проведение мобилизации и укомплектование наших частей, в первую очередь, которые бригад ведут боевые действия, а также сформирование за счет этого соответствующих резервов. И если это сложится за то время, то есть я прогнозировал раньше, говорил, значит, несколько месяцев, вот 8 эти вопросы, если, значит, реализуются, мы знаем, что очень непросто там выборы президента в Соединенных Штатах и так далее. То есть возможности для существенной помощи Украине есть, но пока, скажем, эта помощь не обрела такое состояние, а какое именно? Быстрое, в широком спектре, с достаточно большой долей современного вооружения. Только это может помочь стабилизировать ситуацию на фронте, а потом возможность там, к концу года перейти к деоккупационным действиям. Но для этого вот надо, чтобы была проделана такого рода работа. Дякую вялікі за гэтую размову. Спадарства, з намі на сувязі быў генерал-лейтенант у адстаўцы, былы намеснік начальніка Генштабу Збройных сілаў Украіны Ігор Раманенко. А тым часам на паўночным захадзе Беларусі распачаліся камандна-штабныя вучэнні. Паводле Міністэрства абароны асноўная ўвага будзе надавацца барацьбе з дыверсантамі, таксама адпрацуюць выведку беспілотнымі лятальнымі апаратамі. Цягам 2 дзён вайскоўцы будуць трэнавацца на палігонах Менскай і Гарадзенскай вобласцяў. Іншыя навіны Беларусі і свету ў нашым аглядзе. Чарговы дзень палітычных рэпрэсіяў. Праваабаронцы вясны паведамляюць пра хапун у Кобрыне. У горадзе затрымалі прынамсі 5 чалавек. А ў берасці гэтак званыя сілавікі пахваліліся завядзеннем крымінальнай справы за ўдзел у пратэстах супраць маці паўгадовага дзіцяці. Маладую жанчыну змусілі выступіць на гэтак званым пакаянным відэа.
Літоўскую кампанію «Салітэра УАБ» аштрафавалі на больш як 13 мільёнаў еўраў за незаконны продаж транспартных сродкаў у Беларусь, Казахстан і Турцыю. Штраф накладзены за парушэнне міжнародных санкцыяў Еўразвязу, уведзеных у 2014 годзе. У Гомлі тралейбус збіў школьніцу. Цяпер яна ў бальніцы ў аддзяленні рэанімацыі ды інтэнсіўнай тэрапіі. Паводле папярэдняй інфармацыі, на вуліцы Воскіна 29-гадовы кіроўца тралейбуса наехаў на 14-гадовую школьніцу. У выніку аварыі дзяўчынка атрымала цяжкія цялесныя пашкоджанні. Пра цяперашні яе стан не паведамляецца. Абставіны ДТЗ высвятляюць следчыя і працаўнікі ДАІ. У ЗША сабака ненаўмысна учыніў вялікі пажар у прыватным доме. На відэа, якое апублікавала пажарная служба Аглагомы, відаць, як хатні гадаванец грызе пауэрбэнк. У пэўны момант ад укусу прылада пачынае іскрыць і падпальвае канапу. У пакоі ў гэты момант былі яшчэ адзін сабака і кот. Усе жывёліны паспелі выбегчы на вуліцу. Як кажуць, цяжкасці уборачнай кампаніі. У сеціве з'явілася відэа, на якім бачна, як трактар «Беларус» фарсіруе рэчку. Нягледзячы на тое, што вада амаль цалкам пакрыла маторны адсек, айчынная тэхніка працягвае ехаць. Ад 15 гадоў пазбаўлення волі да пажыццёвага зняволення. Столькі пагражае падазраванаму ў справе згвалтавання і забойства беларускі Елізаветы Герцен у Варшаве. Акружная прокуратура польskiej stolicy skończyła ўсе śledчыя дзеянні і перадае справу ў суд. W dniu wczorajszym otrzymaliśmy... Учора мы атрымалі комплексныя высновы. Псіхіятрычныя, псіхалагічныя, сексалагічныя. З них вынікае, што падазраваны ў момант здзяйснення гвалту быў у сваім розуме. І цяпер гэта дае магчымасць найбліжэйшымі днямі накіраваць справу ў акружны суд у Варшаве. З удзелам падазраванага правялі следчыя дзеянні. Яму інкрымінуецца забойства з асаблівай жорсткасцю, звязаная са згвалтаваннем і разбоем з ужываннем небяспечных сродкаў. За гэта падазраванаму пагражае пазбаўленне волі ад 15 гадоў да пажыццёвага зняволення. Мы таксама праверылі імаверную датычнасць падазраванага да падобных справаў ва ўсёй Польшчы. Яшчэ адна тэма з замежжа. Футбольны клуб беларусаў зноў паўдзельнічае ў Кубку Польшчы. Гаворка пра каманду беларускай дыяспары «Пагоня». Першы матч «Пагоня» згуляе 10 жніўня о 19 гадзіне супраць варшаўскай каманды «Марымант». Гульня адбудзецца ў бымоўскім футбольным цэнтры. «Пагоня» заклікае ўсіх беларусаў прыйсці і падтрымаць іх. Перад футбольным матчам і ў перапынку для заўзятараў абяцаюць розныя забавы і музычную праграму. Вядома, што перад прысутнымі выступіць музыка Юрый Стыльскі. А з намі на сувязі сузаснавальнік футбольнага клубу «Пагоня» Антось Лагвінец. Прывітанне. Вітаю. На пачатак распавядзі ўвогуле пра клуб «Пагоня», што гэта такое, колькі часу ён ужо дзейнічае і што мае ў сваёй гісторыі. Клуб паўстаў на базе беларускай дыяспары ў Варшаве. Вельмі шмат людзей вымушаныя былі з'ехаць па тых ці іншых прычынах, усім нам вядомых, з Беларусі пасля 20-го году. І хацелі як тут працягваць гуляць футбол. Так паміж сабой мы дамаўляліся, збіраліся, і летась нас заўважылі з федэрацыі, прапанавалі нам паўдзельнічаць у Кубку Польшчы. Летась гэта было зненацку, мы сабраліся літаральна за 2 дні, пайшлі гуляць, прайшлі адзін раунд, і наступным ужо паступіліся і вылецелі. А ў гэтым цяпер у нас быў год, дзе мы рэгулярна рыхтаваліся, збіраліся, і трэніраваліся, каб больш адказна выступіць у Кубку Польшчы, у адборы. Таму што мы таксама хочам заявіцца ў ніжэйшы аматарскі дывізіён, але там існуюць бюракратычныя праблемы, якія нам перашкаджаюць. Мы ходзім па розных федэрацыях, аббіваем розныя парогі, размаўляем з рознымі чыноўнікамі, дзесьці нас разварочваюць, дзесьці мы зноў з'яўляемся, шукаем розныя падыходы, кантакты. Працэс перамоўны яшчэ ідзе, але пакуль што згоды, каб мы маглі гуляць у рэгулярным сезоне, у ніжэйшым, бо ў Польшчы існуе 9
дывізіёнаў футбольных, пачынаючы ад экстракласы, самы вялікі вышэйшы ўзровень, дзе гуляе Легія, і там іншыя Ягелоні, і там дзе наш Ілля Шкурын забівае шмат галоў. І таксама уніз ідзе ажно да 9-га дывізіёна, які называецца Б-класа тут. Ну і ў гэтую Б-класу мы спрабуем заявіцца, каб пачаць свой шлях, так скажем, праз аматарскі футбол, але ўжо ў фармаце 11-на-11. Ну і ёсць для гэтага перашкоды, што не можа быць гульцоў на полі з-па-за межаў еўрапейскага звязу больш, чым 2. Федэрацыя можа даць выключэнне. Мы над гэтым працуем, каб федэрацыя гэтае выключэнне нам дала, але гэты працэс не такі просты, як нам спачатку падаваўся. Мы думалі, што раз мы дамовіліся з кіраўніком мясцовай федэрацыі, значыць, як бы справа ўжо вырашаная. Але тут гэта Еўропа, тут працуюць іншыя бюракратычныя правілы, і рашэнне выносіцца на галасаванне, дзе ўсе галасуюць не так, як галасуе кіраўнік, а так, як яны самі лічаць патрэбным. Ну і, на жаль, наше рашэнне з першага разу не прайшло, але мы спрабуем працягваць дабівацца дазволу на ўдзел у лізе, а з іншага боку, каб гуляць у кубку, не патрэбна няма гэтага ліміту, не трэба ніякіх дадатковых дазволаў. І мы заявілі нашу каманду, і мы ўжо маем суперніка 10 жніўня, а 19 гадзіне пачнецца матч, а 18 запрашаем на стадыён, бо перад матчам у нас выступіць з міні-канцэртам Юра Стыльскі з гурту «Дай дарогу». Гурт «Дай дарогу» 17 жніўня мае вялікі электрычны канцэрт у Варшаве, а гэта такое прома. Калі хочаце пабачыць, што будзе праз тыдзень на вялікім канцэрце, прыходзьце таксама паслухаць перад матчам, як будзе выступаць Юры ў нас. Таксама будзе ў нас куток для дзяцей, будзе гастрапункт, іншая праграма, дзе кожны і дарослыя, і дзеці знойдзе штосьці для сябе. Таму запрашаю ўсіх на трыбуны пад адрэсай Абронцов Табруку 11 у Варшаве у суботу 10 жніўня, пачынаючы ад 18 гадзіны, будуць адкрытыя ўжо брамы стадыёна, і о 19 пачнецца матч. Антон, з таго, што ты распавядаеш, што клуб «Пагоня» гэта не выключна нейкая такая, скажам, спартовая супольнасць, але можна сказаць, што як гэта і ў прафесійных клубах, гэтая супольнасць абрастае агулам, сваімі фанатамі, нейкімі такімі пляцоўкамі, магчымасцямі, што людзі таксама прыходзяць, вось будзе адзін з найбольш вядомых, напэўна, беларускіх музыкаў у вас граць перад матчам. То бок, клуб «Пагоня» гэта штосьці большае, чым толькі спорт. Так, мы пазіцыянуем сябе як клуб беларускай дыяспары, бо гэта вельмі важна падтрымліваць сувязі, не забывацца, хто мы, адкуль мы, і каб мы маглі добра сябе пачуваць беларусамі, незалежна ад таго, дзе геаграфічна мы знаходзімся. Так як мы знаходзімся ў Варшаве, мы ладзім клуб у Варшаве сярод тых, хто мае такія здольнасці, каб гуляць у футбол. Мы клічам усіх ахвочых, мы праводзім адборы, трэніроўкі, і у нас ёсць трэнер, который займаецца спартовай часткай, але таксама мы ладзім такія матч-дэі, шоу на трыбунах, што мы заахвочваем прыйсці ўсіх, взяць нашы чырвона-белыя сцягі, падтрымаць, пабачыцца на трыбунах сябрамі, быць разам, быць аб'яднанымі. І гэта пачуццё, якое нават летась было на тых матчах, на якіх мы былі, гэта было вельмі шчырае, такое неверагоднае пачуццё такой падтрымкі, і вельмі прыемна і гуляць, і наогул атмасфера вакол футбольнага матча была на вышэйшым узроўні. Некаторыя клубы вышэйшай лігі Беларусі могуць пазайздросціць такой атмасферы, якая была ў нас. Таму вельмі запрашаю ўсіх на матч 10 жніўня, а 18 гадзіне будуць ужо адкрытыя брамы, прыходзьце. Сам матч пачнецца о 19, таксама запрашаю застацца, не толькі прыйсці на канцэрт Юры Стыльска. Калі кажам пра клуб «Пагоня», то
вы ўжо другі раз удзельнічаеце ў Кубку Польшчы. І вось ты казаў пра тое, што цягам года вы трэнаваліся, больш так сур'ёзна падыходзілі да справы. А як вы ўвогуле бачыце сваю будучыню? Ці вось вы жадаеце як бы заставацца такім аматарскім клубам, ці можа хочаце, скажем так, неяк паступова ўваходзіць у прафесійны спорт? Калі нам дадуць дазвол, каб гуляць у лізе, то гэта ўжо будзе пераход на такі паўаматарскі ўзровень, дзе мы будзем штотыдзень мець матч, і мы будзем да этого больш адказна рыхтавацца. Таксама у нас ёсць у планах адкрыць школкі, напрыклад, футбольныя для дзяцей беларусаў, бо вельмі шмат беларусаў, якія пераехалі, маюць дзяцей, якія хочуць і маюць магчымасць гуляць у футбол, і мы хочам гэтую магчымасць ім даць. Ну і таксама мы зразумела, што у нас, пачынаючы наш шлях у ніжэйшых дывізіёнах, пракладаючы наш шлях далей, будзем дзейнічаць з улікам усіх абставінах, якія ў нас там будуць навокал. Антось, дзякую табе вялікі за гэтую размову. Я са свайго боку гаспадарства таксама магу сказаць, што напэўна будзе вельмі цікава паглядзець на гэты матч, на матч нашага клубу, беларускага клубу ў Варшаве. Пагоня. З намі на сувязі быў сузаснавальнік клубу Пагоня Антось Лагвінец. Гаспадарства, дзякую за прагляд нашай праграмы. Свабоды і міру вам.